Уладзімір Сцяпан. Ваўка. Літаратурныя зацемкі. Уладзімір Сцяпан мастак у прозе. А паколькі празаік у мастацтве не скажаш, само сабой зразумела, што тут першаснае і важнейшае ў ягоных занятках. Ён мастак у выяўленчых жанрах, у жывапісе, у акварэлі. Гэта ідзе ад адукацыі. Сцяпан скончыў Менскі тэатральна-мастацкі інстытут, дзе запомніўся сваімі гарадскімі краявідамі ў дождж. Кніга «Ваўка» пра тое, што застаецца пасля смерці. У рэальнасці, у памяці, ва ўяўленні. У кнізе шмат смерцяў. Настолькі шмат, што ты проста прызвычайваешся да жалобнай тэмы, якая, нібы той антураж, ахінае ўсё жыццё, дзе ўвесь час паміраюць людзі, жывёлы, птушкі, кузуркі, якія, праўда, імкнуцца схаваць сваю смерць. Выбіваецца з гэтага антуражу гісторыя габрэйскага хлопчыка Мішы. Гэта гісторыя з вайны, з крапоткінскага менскага завулку, дзе аўтар у студэнцтве пару месяцаў здымаў жыллё, пакуль не пераехаў у інтэрнат. А перад тым гісторыю распавёў яму сын гаспадыні, 40гадовы пераростак Стась, які жыў з мамай. Калісьці ў вайну Міша да іхнага дому сам прыбіўся. Невядома, як ён вылез з таго гетта. На галаве ў яго была кароста, на якую ён сам казаў «ваўкі». Адсюль і назва кнігі «Ваўка». Стась распавядаў, што потым бацька вярнуўся з чыгункі, убачыў жыдзёнка, раззлаваўся і сказаў, што ўсіх нас праз яго пазабіваюць. Раніцай бацька на працу пайшоў, а матка Мішу пакарміла, апранула, на бацінкі ягоныя дзіравыя паглядзела і ў мае старыя галёшы паперы напхала, каб яны з яго бацінак не звальваліся. Ён ісці не хацеў, а яна яму пачала гаварыць, што там яго мамка галосіць і плача, бегае і шукае свайго сыночка Мішу. Ён супакоіўся. Матка ўзяла яго за руку і павяла на нямігу. Ён пайшоў, не плакаў. Калі матка вярнулася, то загадала, каб я пра Мішу нікому не расказваў. А я вось табе расказаў. Цяпер можна. На той кватэры я пражыў месяц і 9 дзён, завяршае гісторыю аўтар. Грошы Юзэфаўна брала наперад. Калі я сыходзіў у інтэрнат, то рэшту яна мне вярнула. Так сканчаецца тое апавяданне і пры мінімалізме аўтарава стылю, дзе кожнае слова нясе сваю сэнсавую нагрузку, я разумею, што гаспадыня такім чынам быццам адкупілася ад таго адпраўленага на смерць габрэйскага хлопчыка. Але ж што дзіўна, жыццё скончылася, а, здаецца, адзіны на ўсю кнігу, у каго яно не скончылася, той Міша. У яго сапраўды не скончылася. Можа таму, што яшчэ толкам і не пачалося. Уладзімір Сцяпан. Ваўка. Літаратурныя зацемкі. Сцяпан са студэнцкіх часоў успрымаўся як ледзьве не цень Адама Глёбуса. Магу нават прыгадаць такое слоўца было «глябусятнік». У тэатральна-мастацкім была група студэнтаў на чале з найбольш актыўным і амбітным Адамам Глёбусам. Усіх ужо і не ўспомню, але талентам, здаецца, вылучаліся двое – сам Адам Глёбус і Уладзімір Сцяпан. Яны адметна малявалі і адметна пісалі прозу.
Можа быць, мянушка Глебусятнік крыўдзіла Сцяпана, але і малявалі, і пісалі яны розныя рэчы, за выключэннем хіба што японскіх хайку. Глёбус апісваў рэальных людзей, як правіла, вядомых, а Сцяпан падкрэслена невядомых людзей, тых, хто не на слыху, такіх як героі кнігі Ваўка. Глёбус мусіў уключаць свой талент аналітыка і ацэншчыка, а Сцяпан болей включаў у сабе мастака слова. Так ці інакш, а ў тэорыю творчых параў яны ніяк не складаюцца, як прыкладам Купала і Колас. Асабіста мяне забаўляе іх творчае спаборніцтва і тое, як па-рознаму раскрываюцца іхныя таленты. Дагэтуль згадваю, як цытавалі мы колішні паэтычны радок Уладзіміра Сцяпана «Ніхто не кінецца нікога ратаваць», поўны такога любаснага ў маладыя гады фаталізму. Час ідзе, і абодва творцы ўжо даўно адбыліся і размянялі сёмы дзясятак. Яны так і не прыпадобніліся, кожны ідзе сваёй адметнай дарогай. А слова «Глебусятнік» ужо мала хто згадвае, бо выглядае яно неактуальна. Дзвёркі старой шафы рыпнулі. Мама навобмацак знайшла ў стосе адзежы патрэбнае, дастала з паліцы і праз колькі імкненняў паклала на ложак акуратна складзеную бацькаву кофту. Сказала, што дома халодна, ажно душа стыне, а кофта чыстая і цёплая. Я апрануў яе, зашпіліў гузікі, паглядзеў на маму і падумаў, што яна такая маленькая, худая і лёгкая, што адзежа на ёй важыць больш, чым яна сама, што маму можна падхапіць на рукі, падкінуць, і яна паляціць на неба. Быццам нічога незвычайнага, але чапляе дакладнасць выказвання. Называецца гэты цыкль «Гузікі. Сентыментальныя гісторыі». Аўтар распавядае, як даглядаў сваю старэнькую маці, якая завяршала свой жыццёвы шлях і якую яму даводзілася карміць, парадкаваць, адказваць на яе пытанні. Кніжка нарэшце збіраецца ў цэласць з розных трапна заўважаных выпадковасцяў. На клавіатуру ашчадна свеціць маленькая лямпачка. У кватэры цёмна і ціха, нават вусцішна. Спяшаюся, падбіраю словы, быццам выкалупваю, злуюся. У вячэрняй сутонлівай цішыні чуваць кожны гук. Мама ўздыхае, неразборліва мармыча нешта, а потым ясна і насцярожана, амаль спалохана: «Сынок, Вова, ты дома?» «Тут, а дзе мне быць?» – адказваю, запальваю святло, іду да яе ў пакой. «Што ты там робіш?» «Працую, пішу». «А што ты пішаш ноччу? Колькі часу? Дзе мае акуляры? Не бачу». «Палова на 12-ю, спі», прашу ці амаль загадваю і незадаволена ўздыхаю. «Сядзь тут, раскажы, што ты пішаш, пра што?» «Ой, пра цябе пішу», – сказаў і тут жа пашкадаваў. Мама насцярожылася, вусны падціснула, рука пачала намацваць акуляры, потым уздзяваць. Павялічаныя шклом вочы, мне так падалося, бліснулі. «Пра мяне. А што ты пра мяне ведаеш?» «Пішу пра тое, як мы з табой тут гаруем, як я кармлю, мыю, пра рознае пішу. А што, нельга?» Канец цытаты.
Важная рэч для такой прозы нязменна крытычны погляд на самога сябе. Калі даглядаеш старую і зусім слабую маці, то больш даведваешся не пра яе, а пра сябе любімага. І пачынаеш разумець усю сваю недасканаласць. Вылазяць лянота, крывадушнасць, непачцівасць, злосць, хітрасць, баязлівасць, жорсткасць і шмат чаго яшчэ цёмнага і цяжкага, што старанна хавалася ў глыбіні ўласнай істоты. Спрабуеш выправіць, а не заўсёды і атрымліваецца. Хто даглядаў блізкага чалавека хаця б дзень і ноч, месяц, то можа са мной і пагодзіцца. Уладзімір Сцяпан. Ваўка. Літаратурныя зацемкі. Нататкі пра маці змяняюцца тэкстамі пра бабулю, якія называюцца вясковы дэкамерон. Мая баба Наталля пякла хлеб, саліла сала, рабіла кілбасы, варыла капусту, бульбу, малочныя супы, кашы, смажыла рыбу, пякла бліны, аладкі, дранікі, збівала масла, адціскала сыр з залатымі крупкамі масла. Таўкла бульбу, свінням рэзала і секла бацвінне, шаткавала капусту, варыла варэнне. Гатавала і карміла, ставіла на стол місы, талеркі, патэльню, чыгункі, налівала з гладышкі ў вялікі кубак малако. Мая баба Наталля заўсёды, колькі яе памятаю, была пры печы, пры ежы, пры патэльнях, чыгунах і слоіках, жбанках і гладышках. Але я ніколі не бачыў, каб моя баба сядзела за сталом і ела. Назіральнае вока заўсёды ўбачыць парадаксальнае ў тым, на што звычайна проста не звяртаецца ўвагі. Але гэтая парадаксальнасць і сілкуе літаратуру, якая апісвае нібыта звычайнае жыццё. З павагі крытыкі называюць такую прозу філазофскай. Зафіксаваць водсвет, водгулле, колькі ім часу. Уяўляеш сабе 100, 200, 300 гадоў, а насамрэч вечнасць. Аўтар распавядае гісторыю Паўлаўны, якая гатуе катлеты для Вані, сына, які год як памёр ад кароны. А ў Фэйсбуку я прачытаў думку Уладзіміра Някляева пра час з нагоды ўласных 80-х угодкаў. Ведаеце, з узростам абвастраецца адчуванне сыходу твайго часу. Ты яшчэ тут, а час твой як бы ўжо не. Быццам ты перабраўся са сваёй хаты ў гатэль ці нават у чужы дом. Шмат хто з маіх равеснікаў не заўважае гэтага пераходу і, паводзячыся так, нібы час усё яшчэ належыць ім, выглядаюць, мякка кажучы, смешнавата. Дык вось, прысутнасць у гэтым часе зацікаўленых у табе людзей дазваляе пераадольваць адчуванне, нібы ты ў ім лішні. Канец цытаты.
Інакш кажучы, чалавек можа не адчуваць, што час ягоны мінуў, а ён застаўся на пероне і робіць выгляд, што нічога не мінула. Але ўсе разумеюць смешнасць гэткай сітуацыі. Паўлаўна так і не разабралася ў ёй і занесла місу са свежымі котлетамі вулічнаму сабаку. Ці вось відзежа тое, што ты бачыў яшчэ да свайго нараджэння. 3 птушак. Маленькія птушкі пырхалі і трымцелі ў сонечным паветры. Сядалі на коўдру, на асіне з бліскучымі шышкамі білы ложка. Яны дазвалялі глядзець на сябе і дзівіцца. Гэтыя яркія птушачкі здаваліся знаёмымі, але ўспомніць, дзе і калі я іх мог бачыць, як іх завуць, не атрымлівалася. Птушкі зусім мяне не баяліся, і, можа, таму я змог адну з іх накрыць далонню, прыціснуць да коўдры. А распавёў аўтару пра гэта ягоны ўласны сівавусы бацька, які ніколі не насіў вусоў. А вось гісторыя Кацькі. Кацька згатавала вячэру, пакарміла мужа. Ён кажа, што яму там на гары халодна, ногі мерзнуць. Пераабуўся ў цяплейшыя чаравікі і пайшоў, а раніцай яна прачнулася і ўбачыла яго пераабутыя чаравікі, у якіх яго пахавалі. Фантазіі ў Сцяпана не прыдуманыя, а вось такія некім расказаныя, то бок дакументальныя. Уладзімір Сцяпан. Ваўка. Літаратурныя зацемкі. У 92 годзе мастак Уладзімір Сцяпан аформіў маю першую кніжку, якая называлася «Практыкаванні». Такім чынам я пераклаў, ці дакладней перастварыў славутыя опыты Мішэля де Мантэня, вядомыя тады найперш па-расейску. Ідэя была ў развароце актуальнай беларускай літаратуры на захад. Калі дагэтуль у ранейшым пакаленні арыентаваліся толькі на расейскую літаратурную моду і самі сябе бачылі ледзьве не часткай расейскай літаратуры, дык цяпер наставаў час іншага пісьма цэлага свету, іншых моваў, стыляў і спосабаў пісьма. Пра тое ішла гаворка ў маіх практыкаваннях, і ілюстрацыі Сцяпана цалкам адпавядалі гэтаму зместу. Чорна-белыя графічныя стралкі-лучнікі білі ў мішень па замшэласці і правінцыйнасці тагачаснай беларускай літаратуры. Прачынаешся ў цемры, ідзеш на рыбу, з надзеяй глядзіш на возера. Плывеш, спрабуеш злавіць рыбу, а яна не ловіцца. І ты пачынаеш думаць, што трэба ўсё кінуць і не тлуміць душу марнымі надзеямі. А потым прыходзіць дзень, які перакрэслівае ўсе мінулыя. І ты ловіш сваю рыбу. Дзякуеш возеру, рыбе, Богу і заходняму ветру, і туману, і сонцу, і траве.
І ты будзеш памятаць гэты дзень не адзін год. Ты будзеш ведаць, што трэба хадзіць, спрабаваць, трэба вяртацца стомленым з пустымі рукамі, каб потым на поўніцу адчуць рыбацкае шчасце. І так не толькі з рыбай. Так амаль з усім у нашым кароткім чалавечым жыцці. Канец цытаты. Калі я думаю пра літаратурных папярэднікаў Сцяпана, дык згадваю Янку Брыля, а хутчэй Максіма Танка. І раптам разумею, што Танк і Брыль паводле свайго асяроддзя ў даваеннай Польшчы трымаліся якраз заходняга стылю пісьма, а не расейскіх модаў. Разбіраю, пераглядаю, перамацваю і перабіраю рэчы ў бацькоўскай кватэры. Заўважыў, што гузікі застаюцца, хоць кашулі з сукенкамі знікаюць. Застаюцца замкі з ключамі, хоць ні дзвярэй, ні дамоў няма. Спражкі застаюцца, а рамяні знікаюць. Кайданы і ланцугі застаюцца, а вязняў няма. Застаецца і доўга захоўвае тое, што трымае, мацуе, скрапляе. Тэксты застаюцца, словы, мова.